Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Інфасмецце не пройдзе. У Гомелі прэзентавалі распрацоўку для аналізу медыякантэнту. Збяднелая даліна, грыбная вытворчасць у Дамановічах прыйшла да крызісу. Навальніцы і да плюс 30. Надвор'е на гэтым тыдні захавае летні характар. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Інфасмецце не пройдзе. У Гомелі прэзентавалі унікальную інтэлектуальную сістэму для аналізу інтэрнэт-кантэнту. Яе распрацоўшчык, актывіст маладзёжнага руху «Іскра» Злоева Роман Нядбайла. Забароненая сімволіка, фейкавыя навіны і падазроныя асобы. Сістэма «Іскра» ультра аператыўна вызначае, ці можна выкарыстоўваць пэўны кантэнт, або ён адносіцца да дэструктыўнага. Дастаткова ўвесці ў праграму тэкст або прымацаваць фота, відэа і атрымаць вынік. Такі памочнік карысны кожнаму, хто працуе з медыа. Спасылка на комплекс для компьютера уже доступна у соцсетках партии «Белая Русь». Сама часть же состоит из анализа текста и медиа, где можно проанализировать текст через республиканский список экстремистских материалов, и можно распознать текст через фото, найти лица через поиск по фото и видео. Прэзентацыя прайшла ў рамках закрыцця 5-го сезона школы партыйца Белай Русі. Слухачы адукацыйнага праекта – маладыя лідары з розных куткоў рэгіёна. На працягу некалькіх дзён яны удзельнічалі ў патрыятычных мерапрыемствах і распрацоўвалі сумесныя ідэі. Поучаствовали в такой замечательной акции, как «Сад Победы», где высадили около 30 яблонь. Также мы поучаствовали в диалоговой площадке, которая состоялась в рамках общественно-политического центра этого выездного заседания, где очень конструктивно обсудили различные вопросы, в том числе касаемые молодежной политики, реализации молодежных проектов. Маладзёжны рух «Іскра» створаны пры беларускай партыі «Белая Русь» у 2025 годзе. Гэта унутрыпартыйнае аб'яднанне для моладзі, арыентаванае на палітычнае жыццё. Сачыць за дзейнасцю гомельскага абласнога штаба руху зараз можна і ў Інстаграм. Генеральная прокуратура накіравала ў суд крымінальную справу аб ДТЗ з маршруткай, у якой загінулі 6 чалавек. Нагадаем, аварыя адбылася ўвечары 10 кастрычніка 2025 года. Вадзіцелю, які працаваў у прыватнага перавозчыка, інкрымінуецца парушэнне правілаў дарожнага руху і эксплуатацыі транспарту, якое пацягнула па неасцярожнасці траўміравання і смерць людзей. Згодна з матэрыяламі справы, пасажыры аўтобуса не былі прышпілены рамнямі бяспекі, а сам аўтамабіль меў няспраўнасці тармазной сістэмы і ходовой часткі. Следуя по трассе Минск-Мозырь по территории Светлогорского района, обвиняемый превысил установленную максимальную скорость и не обеспечил постоянный контроль за безопасностью движения. Имея объективную возможность заблаговременно наблюдать включенный маячок оранжевого цвета на кабине колесного трактора, который ехал впереди в попутном направлении, он своевременно не снизил скорость вплоть до полной остановки и допустил столкновение с трактором. После чего выехал на полосу встречного движения, где столкнулся с автомобилем Volkswagen. В результате ДТП погибло 6 человек. 4 причинены тяжкие телесные повреждения, 3 менее тяжкие. Еще одному пассажиру тяжкие и менее тяжкие телесные повреждения. Для забеспячэння судовых выплат на маёмасць абвінавачанага і юрыдычнай асобы ў 900 000 рублёў накладзены арышт. Пракуроры установілі, што расследаванне прайшло ў поўным аб'ёме, аб'ектыўна і без парушэнняў. Дзеянні вадзіцеля кваліфікаваны правільна. Абвінавачаны знаходзіцца пад падпіскай аб нявыездзе. Сёння 33 гады з моманту стварэння гомельскай мытні. Увесь гэты час галоўная задача ведомства нязменная – абарона эканамічных інтарэсаў краіны. Служба ў мытных органах заўсёды была прэстыжнай. Прыярытэт пры адборы будучых кадраў надаюць выпускнікам ВНУ з юрыдычнай і эканамічнай адукацыяй. Да таго ж, у Гомельскай вобласці працуюць 2 школы, дзе ёсць мытныя класы. З іх выпускнікамі праводзяць прафарыентацыйную працу. І іх у першую чаргу разглядаюць для атрымання мэтавага накіравання на навучанне. В первую очередь мы их рассматриваем на получение целевого направления на образование. Вы знаете, у нас в Гомельской
области в Гомеле есть Белорусский государственный университет транспорта, где есть такая специальность таможенное дело, целая кафедра, соответственно, которая, в принципе, одна из первых, которая была образована в нашей стране. Естественно, вот эти школьники в последующем, частично, скажем, понятно, что не все, они получают где-то целевые направления, либо самостоятельно поступают на эту специальность и по окончанию приходят на службу к нам. Служба ў гомельскай мытні – адзін з прыкладаў таго, як прафарыентацыя і мэтавая падрыхтоўка ствараюць моцную аснову для захавання эканамічнай бяспекі краіны. Попыт ёсць, грошай няма. Даманавіцкія грыбаводы скардзяцца на адсутнасць зарплаты. Трэці месяц крыніца даходаў у майстроў грыбной справы толькі ў выглядзе эпізадычных выплат ніжэйшыя за мінімум. Ірына Драбышэўская высвятляла прычыны. И вот скажите, кто нам даст зарплату, кто, что, как, январь, февраль, от кого что ждать? 3 месяцы калектыў даманаўскіх грыбаводаў амаль на самакіраванні. З пачатку года дырэктар прадпрыемства склаў паўнамоцтвы і пайшоў на заслужаны адпачынак. Супрацоўнікі ж яшчэ не стаміліся і жадаюць працаваць. У штаце засталося крыху больш за десятак чалавек, і ўсім патрэбен грашовы заробак. Жартуюць, на каларыйным самазабеспячэнні тут толькі мясцовы мышалоў, кот Мурзік. Работнікі ж захоўваюць рэшткі былой раскошы, грыбны матэрыял і надзеі, што светлыя часы на грыбныя градкі яшчэ вернуцца. Нашим способом, она даже до сих пор пользуется. Что до сих пор спрашивают? Мы не можем делать, вот даже грибов мы не можем наращивать объем, таких объемов, как наращивали в 2015 году. Потому что у нас проблема, то пакеты заканчивались, то стяжек нет. Но все нужно деньги, на все финансирование. Да, нас никто не финансировал. Калісьці завод выпускаў тонны грыбоў, шыйтакі і вешанку. Для сучаснай медыцыны японскі грыб стаў сапраўднай сенсацыяй. Прамысловая вытворчасць шыйтакі ў Дамановічах была не толькі адзінай у Беларусі, але і ва ўсёй Еўропе, бліжэйшая толькі ў Кітаі. Зараз большую частку вытворчасці прыйшлося замарозіць. На рэштках грыбной фермы ўсё яшчэ здымаюць уражай. В одном хранилище 8 секций, в каждой секции есть грибы. Нам первую волну дали вот эти грибы, потом мы их замочили. Вытворчасць японскага грыба – беларускае ноу-хау. Тэхналогію распрацавалі вучоныя акадэміі навук. Шыйтакі тут растуць не ў зямлі, а ў спецыяльных блоках з апілак і мелу. У інкубатары патрэбная тэмпература і вільготнасць. Здымаць уражай можна шматразова. Спецыялісты тлумачаць, што для гэтага яшчэ трэба. Директор надо, деньги надо. В конторе у нас сейчас ни один бухгалтер. Все, нету ни инженера по технике безопасности. Не укомплектованы просто этот самый наш. Во-первых, нету руководства, во-вторых, нету денег. Завод хороший. Хотим работать. Конечно, на этом заводе. Хотим, чтобы дали, конечно, зарплату. Да. Кіраваць грыбной справай аказалася больш складана, чым вырошчваць грыбы. Нядаўняя вытворчая рэарганізацыя тут, кажуць, пайшла не на карысць. Сначала здесь вообще был овощесушильный завод, потом была реорганизация, путем присоединения он стал комбинатом «Восток». 2010 года, наверное. Потом вот произошло отсоединение, его сделалось одно предприятие «Дамановичская грибная долина». Пытаннями выратавання вытворчасці займаюцца заснавальнікі. Реорганизация произошла, да. Они входили в комбинат «Восток», потом они в 2005 году отделились, отошли от комбината «Восток». Свой был расчетный счет и функционировали сами по себе. Их деятельности не так особо все сложилось. В данный момент, в настоящее время, занимаемся подбором руководителя предприятия. Данный процесс происходит медленно из-за специфики деятельности предприятия. В целях полной загрузки производственной мощности Дамановичская грибная долина подобраны и предложены варианты по сотрудничеству с предприятиями аналогичные направленности. И по заработной плате мы разбираемся и выплачиваем, мы помогаем, мы не отказываемся, помогаем сколько можем. Над дамановскім грыбным царствам павісла шекспіраўскае пытанне быць або не быць. Мясцовыя працаўнікі вельмі спадзяюцца, што хэпі-энд у гэтай грыбной гісторыі ўсё яшчэ адбудзецца. Ірына Драбышэўская, Александр Швыдакоў, Ігор Марышенко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Разам пад сцягамі краіны 5 мая на Гомельшчыне стартуе маштабны велапрабег у гонар галоўных дзяржаўных сімвалаў Беларусі. Марафон пачнецца ў Жыткавіцкім раёне і ў кропцы фінішу аб'яднае 2 групы спартсменаў, якія будуць рухацца рознымі маршрутамі.
У кожнай групе 6 велосипедыстаў, трэнер і механік. На працягу 5 дзён ім трэба будзе пераадольваць каля 100 кіламетраў за суткі. Галоўная ідэя – аб'ехаць усе раёны з прыпынкамі каля помнікаў, абеліскаў і брацкіх магіл. Паўднёвы маршрут складзе каля 450 кіламетраў, а паўночны – амаль 600. Па шляху да калон змогуць далучацца падрыхтаваныя велоаматары з раёнаў. Данное мероприятие у нас охватит все наши районные центры нашей области. Такие мероприятия, они полезные и должны проходить. Ведь гордость за свою страну, в которой ты проживаешь, она должна быть. И вот как раз юное новое поколение, которое принимает участие в этом велопробеге, ребята, которые уже имеют определенные спортивные разряды, являются победителями и призеров чемпионатов Республики Беларусь. Удостоены они такой чести, чтобы впервые у нас в республике, не побоюсь этого слова, и, конечно же, в области провести такой масштабный велопробег, приуроченный данному празднику. 10 мая, у Дзень дзяржаўных флага, герба і гімна Рэспублікі Беларусь, абедзве групы сустрэнуцца ў Гомелі. Ушанаванне памяці герояў і выхаванне патрыётаў. 7 мая ў школах Беларусі пройдзе адзіны урок, прысвечаны Дню перамогі. Асноўная мэта заняткаў – пашырыць веды навучэнцаў аб подзвігу беларускага народа ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Гэта і пра ўсведамленне каштоўнасці міру на зямлі, і пра значнасць захавання гістарычнай памяці. Асаблівы акцэнт гэтага года на ўкладзе жанчын у вялікую перамогу. Аздараўленне, адпачынак, творчасць. Першы міжнародны фестываль-конкурс бардаўскай песні і паэзіі прайшоў у Мазырскім раёне. Форум пад сімвалічнай назвай «Сядзельнікі збіраюць сяброў» аб'яднаў каля 200 гасцей і амаль 100 выканаўцаў. Яны прыехалі на Мазыршчыну з усіх рэгіёнаў Беларусі і 14 гарадоў Расіі. Конкурсная праграма фестывалю уключала 8 номінацый для розных узроставых катэгорый. Удзельнікі наведалі творчыя майстэрні і праслухоўванні. Выступленне ацэньвала компетентное жюри. Когда мне было 10 лет, я занимался виолончелью и решил заняться гитарой. А в музыкальную школу я не хотел, и мы нашли клуб бардовской песни. Пошли, попробовали, мне очень понравилось. И поэтому в этом жанре я уже 8-й год. Бардовская песня, она душевная. Она очень красивая, ее очень хорошо петь со своими друзьями, знакомыми у костров на фестивалях. Для меня новый фестиваль на Гомельщине – это всегда радость, это всегда праздник. И, конечно, я воспринял это очень позитивно и с большим энтузиазмом. Естественно, приехал поддержать коллег по цеху и коллег по струне, по гитарной. Фестываль задумваўся не проста як спаборніцтва талентаў, але і як пляцоўка для ўмацавання сямейных каштоўнасцей. Удзельнікі прыехалі з дзецьмі, атрымаўшы унікальную магчымасць сумясціць творчую самарэалізацыю з якасным адпачынкам. Узнагароджанне лаўрэатаў і трыумфатараў фестывалю адбылося падчас маштабнага гала-канцэрту. У Гомелі прынята рашэнне аб спыненні падачы цяпла. З сённяшняга дня яно паэтапна пройдзе ва ўсім горадзе. Рашэнне тычыцца не толькі жылых дамоў, але і аб'ектаў сацыяльнай сферы – дзіцячых садкоў, школ, медыцынскіх устаноў, бібліятэк і тэатраў. Цеплакрыніцы пасля заканчэння ацяпляльнага сезона пераводзяцца на летні рэжым работы. Амаль лета. Надвор'е ў Беларусі на гэтым тыдні будзе вызначаць шырокі антыцыклон заходняй Еўропы. Працягнуць паступаць цёплыя паветраныя масы. Паводле інфармацыі абласнога гідраметэацэнтра, у першай палове тыдня ападкаў і моцнага ветру ў рэгіёне не чакаецца. У бліжэйшыя суткі прагназуецца невялікая воблачнасць. Тэмпература ноччу плюс 7-12, днём плюс 25-30 градусаў. Падобны характар надвор'я захаваецца ў сераду, а ў чацвер прыйдуць кароткачасовыя дажджы і навальніцы. Слупкі тэрмометраў крыху апусцяцца ўніз, хоць і не крытычна. На выхадных у рэгіёне высокая верагоднасць ападкаў. Ноччу будзе да 12, днём да 22 цяпла.
І да навінаў кампаніі. Любімыя вафлі дзяцей і 25 тысяч рублёў. Здавалася б, што паміж імі агульнага. Адказ просты – крама Санта. Мама двоих дзяцей Юлія Харытоненка з Рагачова купіла хрумсткі ласунак для сваёй сям'і і выйграла буйны грашовы прыз у рэкламнай гульні ад Санта. Цяпер уся сям'я можа адправіцца ў падарожжа мары. Давайте познаёмимся бліжэй з гэтай шчаслівіцай. Цветы вы точно получили и 25 тысяч рублей. Ура! Здравствуйте, меня зовут Юлия, я из города Рогачева. У меня есть муж, 2 детей. Работаю я специалистом по социальной работе, помогаю людям. Когда мне позвонили, я была на работе, я не поверила. Пару раз у меня в жизни такие были эмоции. 25 тысяч рублей! Ура! Это действительно так или нет? Позвонила мужу. Была радость огромная. Наконец-то и нам повезло. Деньги думаем потратить на путешествие всей семьей. Вот они, те самые вафли, которые стали для вас победными. Всем покупателям везения, победы. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Оперативниками наркоконтроля Гомельской области задержан житель областного центра. При осмотре его квартиры обнаружено помещение для выращивания запрещенных растений. У фигуранта изъяты кусты конопли, марихуана, а также приспособления для курения. Задержанный пояснил, что выращивал зелье для собственного потребления. Возбуждено уголовное дело. Мужчине грозит до 3 лет лишения свободы. Стоит отметить, ранее он уже привлекался к ответственности за аналогичное преступление. Оперативники по борьбе с экономическими преступлениями Гомельской области совместно с коллегами из Комитета госконтроля установили схему мошенничества. Так, 52-летний предприниматель по договору подряда с одним из крупных предприятий агрохимической промышленности страны осуществлял погрузку удобрений для сельхозорганизаций. При этом вносил в путевые листы заведомо ложные сведения. Время начала и окончания выполненных работ указывал, но погрузку не производил, а оплату получал в полном объеме. По данному факту возбуждено уголовное дело. На одном из рынков Гомеля пресечена реализация более 60 единиц средств защиты растений и удобрений с истекшими сроками годности. Просрочка составляла от 3 месяцев до 4 лет. Кроме того, в продаже находилось свыше 300 товаров, не прошедших государственную регистрацию и, соответственно, запрещено к розничной продаже населению. Еще на 450 единиц средств защиты растений и семян отсутствовали документы об их качестве и безопасности. За грубейшее нарушение законодательства и деятельность павильона приостановлена. Недоброкачественная небезопасная продукция изъята из продажи. В Светлогорском районе звук автономного пожарного извещателя спас при пожаре. Возгорание жилого дома зарегистрировано в деревне Затон. До прибытия подразделения МЧС собственник домовладения, услышав звук сработавшего автономного пожарного извещателя, проснулся, выбежал на улицу и сообщил о пожаре на линию 101. В результате уничтожена кровля, повреждено потолочное перекрытие дома. Рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации печей, теплогенерирующих агрегатов и устройств. Уважаемые зрители, помните о соблюдении правил пожарной безопасности. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который в случае задымления подаст громкий звуковой сигнал, тем самым предупредит вас об опасности. С начала года в области благодаря сработке АПИ спасено 13 человек. Еще один пожар зарегистрирован в Гомеле. По улице Камышовой горел жилой дом. Прибывшие спасатели обнаружили и вывели на улицу собственницу жилья. Пенсионерку с отравлением продуктами горения госпитализировали. В результате возгорания повреждено имущество в кухне. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. В Гомеле в результате возгорания в гараже пострадал мужчина. Инцидент произошел в микрорайоне Восточном. Установлено, что горожанин пролил на себя растворитель. Спустя некоторое время решил подкинуть дров в печь и открыл топку. На мужчине загорелась одежда. Пожар он потушил самостоятельно и вызвал бригаду скорой медицинской помощи. С ожогами пострадавший госпитализирован. Подразделения МЧС не привлекались. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание.
Представители чемпиона страны «Металлурга» и его фарм-клуба «Белстали» взяли 7 наград на церемонии закрытия хоккейного сезона. Сергей Большаков признан самым медийным игроком, а Михаил Стефанович стал автором лучшего гола. Отмечен главков «Волков» Дмитрий Саяпин, а гендиректор БМЗ Дмитрий Корчик получил приз за вклад в развитие хоккея. Футбольный клуб «Гомель» не смог одержать победу над «Торпедо Белаз» в домашнем матче. Зелено-белые первыми вышли вперед. На 16-й минуте роскошный удар исполнил Кирилл Данилин. Во втором тайме гости отыгрались усилиями легионера Мохаммеда Бамба. «Гомель» набрал 11 турнирных баллов и сохранил за собой 4-ю строчку. Ничья зафиксирована и в матче между Витебском и Мозырской Славией. Правда, в этой встрече зрители голов не увидели. Обе команды старались искать счастье в атаке, и опасных моментов было создано предостаточно. Однако все они остались нереализованными. Отмечу, что Славия, которая в прошлом сезоне завоевала бронзу, в текущем первенстве одержала всего 1 победу. Еще 3 встречи команда Ивана Биончика свела к ничьей и 2 проиграла. Завершились областные олимпийские дни молодежи по дзюдо среди юношей и девушек 2008-2010 годов рождения. Победителей определили в 16 возрастных категориях. В командном зачете на 1-м месте Гомель. Уельская и Чечерска – серебро и бронза соответственно. В Гомеле завершилось первенство области по баскетболу 3х3 среди команд юношей 2013-2014 годов рождения. Победителем соревнований стали представители Речицы. Команда областного центра расположилась на 2-м месте. Замкнул тройку призеров Светлогорск.